Паколькі многія ўжо спрабавалі ўдакладніць аповед пра падзеі, якія ў нас адбыліся, як пераказалі нам тыя, што ад пачатку самі бачылі і былі слугамі слова, таксама і я, старанна разгледзеўшы ўсё ад пачатку, рашыўся па парадку апісаць табе, годны Тэафіле, каб ты пераканаўся ў праўдзівасці слоў, у якіх быў навучаны. У дні Ірада, цара Юдэі, жыў адзін святар на імя Захарыя, з Абіявай чаргі. Ён меў жонку з дачок Ааронавых, імя яе Лізавета. Яны абое былі справядлівымі перад Богам, беззаганна спаўняючы ўсе пастановы і прыказанні Госпадавы. Ды не мелі сына, бо Лізавета была няплоднай, а абое былі ўжо на схіле дзён сваіх. І сталася, калі ён адбываў службу святарскую перад Богам у сваёй чарзе, па жэрабю, як было ўсталявана ў святароў, выпала яму ўвайсці ў святыню Госпадаву для каджэння, а ўсё мноства народа ў час каджэння малілася звонку. هز يديك ابو فتاح اجردنا الحار فين كنتي سارحة في جنان الصالحة. І з'явіўся перад ім анёл Госпадаў, стоячы па правым баку ахвярніка каджэння. І стрывожыўся Захарай, бачачы гэта, ды вялікі страх ахапіў яго. Тады анёл прамовіў да яго: « Не бойся, Захарыя, бо пачута маленне тваё. Вось жонка твая Лізавета народзіць табе сына і назавеш яго Янам. Ён будзе табе радасцю і пацехай, ды многія будуць радавацца з яго нараджэння. Ён будзе вялікім на віду Госпада і не будзе піць віна і сякеры, ды яшчэ ад улоння маці будзе напоўнены Духам Святым, і многіх сыноў Ізраэля наверне да Госпада, Бога іхняга. І пройдзе перад ім у духу і моцы Іллі, каб звярнуць сэрцы бацькоў да дзяцей, а непаслухмяных да мудрасці справядлівых, каб прыгатаваць Госпаду народ падрыхтаваны. І сказаў Захарыя анёлу: « З чаго я магу гэта ведаць, бо я стары і жонка мая на схіле дзён сваіх. І адказваючы, сказаў яму анёл: « Я, Габрыэль, што стаю перад Богам і пасланы гаварыць з табою і абвясціць табе гэтую радасную вестку. І вось ты будзеш нямым, ды не будзеш магчы гаварыць аж да дня, у які гэта здзейсніцца, таму што ты не паверыў словам маім, якія збудуцца ў свой час. А народ чакаў Захарыю і дзівіліся, што ён так доўга бавіцца ў святыні. Выйшаўшы, ён не мог да іх прамаўляць, дык пазналі, што ён бачыў з'яву ў святыні. А ён даваў ім знакі і застаўся нямым. І сталася, калі скончыліся дні службы яго, ён вярнуўся ў дом свой. А праз некалькі дзён жонка яго Лізавета пачала дзіця і 5 месяцаў хавалася, кажучы: «Гэта ўчыніў мне Господ у дні, у якія зірнуў на мяне, каб зняць ганьбу маю сярод людзей». А ў 6-ы месяц быў пасланы Богам анёл Габрыэль у горад у Галілеі, званы Назарэт, да дзевы, заручанай мужу, які меў імя Язэп з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Увайшоўшы да яе, анёл прывітаў: Прывітана будзь, ласкі поўная, Господ з табою, дабраслаўлёная ты між жанчынамі. А яна стрывожылася словамі яго і думала, што гэта за прывітанне такое. І гаворыць ёй анёл: Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Бога. І вось пачнеш ва ўлонні і народзіш сына і дасі яму імя Ісус. Ён будзе вялікім і сынам узвышняга будзе названы, і дасць яму Господ Бог пасад Давіда, бацькі яго, і будзе ён валадарыць над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца. Марыя ж сказала анёлу: Як гэта можа стацца, калі я мужа не спазнала? І адказваючы, анёл сказаў ёй: Дух Святы сыдзе на цябе, і моц узвышняга агарне цябе. Той, што з цябе народзіцца, святы, назавецца Сынам Божым. Вось і сваячка твая Лізавета, і яна пачала дзіця ў старасці сваёй, і ўжо шосты месяц у той, якую завуць няплоднай, бо ў Бога не бывае немагчымым ніводнае слова. Марыя ж сказала: Вось жа я, служка Господава, хай мне станецца паводле слова твайго. І анёл адышоў ад яе. У тыя дні Марыя, устаўшы, пайшла паспешліва ў горы ў горад Юдзін. І ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Лізавету. І калі Лізавета пачула прывітанне Марыі, зварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і Дух Святы напоўніў Лізавету, і ўсклікнула яна моцным голасам, кажучы: Дабраслаўлёная ты між жанчынамі, і дабраслаўлёны плод улоння твайго. А скуль жа мне гэта, што маці Господа майго прыйшла да мяне? Вось як толькі загучаў голас прывітання твайго ў вушах маіх, зварухнулася з радасцю дзіцятка ў маім улонні. І шчасная тая, што ўверыла, бо споўніцца сказаная ёй ад Господа. І сказала Марыя: Узвялічвае душа моя Господа, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, збаўцы маім, бо зірнуў ён на пакорлівасць служкі сваёй. Вось адгэтуль шчаснай называць мяне будуць усе роды, бо зрабіў мне вялікае, магутны і святое імя яго, і міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне тым, што баяцца яго. Выявіў магутнасць рукі сваёй, разагнаў пыхлівых у намерах сэрца свайго, спіхнуў моцных з пасада і ўзвысіў пакорлівых, галодных насыціў даброцем, а багацеяў адправіў ні з чым. Прытуліў Ізраэля слугу свайго, памятаючы на міласэрнасць, як прадказваў бацькам нашым, Абрагаму і нашчадкам яго навечна. І заставалася з ёю Марыя каля 3 месяцаў і вярнулася ў свой дом. А Лізавеце настаў час нарадзіць, і яна нарадзіла сына. Яе суседзі і сваякі, пачуўшы, што ўзвялічыў Господ у ёй сваю міласэрнасць, радаваліся разам з ёю. І сталася, у 8-ы дзень сабраліся яны абрэзаць хлопчыка, ды назваць яго імем бацькі яго Захарыем. І адказваючы, маці яго сказала: Ніякім чынам, але будзе названы Ян. І сказалі ёй: У родзе тваім няма нікога, хто б называўся гэтым імем. Дык пыталі на мігі ў бацькі яго, як ён хацеў бы назваць яго. А той запатрабаваў табліцы і напісаў словамі: Ян імя яго. Дык здзівіліся ўсе. А ў гэты момант расчыніліся вусны яго, ды развязаўся язык яго і стаў гаварыць, дабраслаўляючы Бога. Дык ахапіў страх усіх суседзяў іх, і па ўсіх гарах Юдэі разнесліся словы пра ўсё гэта. І ўсе, што пра гэта пачулі, разважалі ў сэрцы сваім, кажучы: кім жа будзе гэта дзіця, бо рука Господава была з ім. І Захарыя, бацька яго, напоўнены Духам Святым, праракаваў гэтыя словы. Дабраслаўлёны Господ Бог Ізраэля, бо наведаў і адкупіў народ свой і падняў рог збаўлення нашага ў доме Давіда слугі свайго, як прадказваў вуснамі святых прарокаў сваіх, якія жылі ад пачатку вякоў, што збавіць ад ворагаў нашых, ды з рук тых, што ненавідзяць нас. Учыніць міласэрнасць бацькам нашым, памятаючы святы запавет свой і прысягу, якую даў Абрагаму бацьку нашаму, даць нам, каб без страху, свабодныя ад рук ворагаў, служылі яму ў святасці і справядлівасці перад ім ва ўсе дні нашыя. І ты, дзіця, названы будзеш прарокам Узвышняга, бо пойдзеш перад абліччам Господа рыхтаваць дарогі яму, каб даць народу яго разуменне збаўлення ў адпушчэнні грахоў іх праз міласэрнасць бязмежную Бога нашага, у якой ён наведаў нас, сыходзячы з вышыняў, каб асвяціць тых, што сядзяць у цемры і ў засені смерці, каб накіраваць ногі нашыя на шлях супакою. А дзіця расло і ўмацоўвалася ў духу, і заставалася ў пустыні аж да дня свайго з'яўлення перад Ізраэлем.